Географічны дыктант пройдзе ў Беларусі 11 лістапада. У Гомелі свае веды можна будзе праверыць ва ўніверсітэце імя Францыска Скарыны. Для гэтага трэба зарэгістравацца на сайце Беларускага географічнага таварыства. З вынікамі работ можна будзе азнаёміцца на сайце праекта з 15 лістапада. Географічны дыктант упершыню прайшоў у 2015 годзе ў Расіі. Сёлета да акцыі далучацца больш як 80 краін.